Добрый день. С вами канал «Свобода Премиум». Я Юрий Дракохруст и мой соразмоўца Валер Ковалевский, представник Светланы Тихановской у международных справах. Валер, добрый день. Добрый день, спадар Юрий. Валер, первое мое питание – это американские санкции. Літаральна учора Злучаныя Штаты абвясцілі пра тое, што яны аднаўляюць свае дзеянні. Фактычна з 2015 году, упершыню за 6 гадоў, яны ўвесь час замарожваліся, але не здымаліся. А зараз яны аднаўляюцца. Іх дзеянне аднаўляецца з 3 чэрвеня, але рашэнне ўжо прынятае. На ваш погляд, чаму яно было прынятае крышачку раней, чым першапачаткова вызначаўся дэдлайн? Было сказано, што дэдлайн 26 красавіка, да гэтага часу оно будзе абвешчана, вот абвясцілі фактычна учора. Чаму? Па-першае, я б сказаў, што падставы для ўвядзення да рэактывацыі гэтых санкцый былі ўжо вельмі даўно. Ужо ў жніўні, верасні было відавочна, у якім кірунку рухаецца рэжым Лукашэнкі, і падставы для рэактывацыі гэтых санкцый ўжо існавалі тады. Таму гэта трохі запозненае дзеянне рашэння амерыканскага ўрада, але тым не менш яно таксама і зараз мае ўсе падставы для гэта. Што датычыцца больш ранняга ўвядзення на тыдзень раней за дэдлайн, які самыя амерыканцы паставілі, то я так разумею, што гэта ў сувязі з тым, што беларускія ўлады адмаўляюцца прызнаваць увогуле наяўнасць палізняволеных, не тое, што абмяркоўваць іх вызваленне. І гэта ўлічваецца, гэта відавочна. Улады дэманструюць нежаданне абмяркоўваць унутрыпалітычную сітуацыю, прызнаваць наяўнасць крызіса. Фактычна, сыходзячы з рыторыкі ўлада, у нас усё нармальна, але тым не менш гэты махавік рэпрэсій не спыняецца. І колькасць палізняволеных працягвае расці. Скажите, а на гэтае рашэнне могла паўплываць вось эта справа пра замах на Лукашэнку, пра датычнасць да гэтага ледзь не самога Байдена, кіраўніцтва Злучаных Штатаў, Лукашенко пра гэта гаварыў. Пяскоў пацвердзіў інфармацыю пра тое, што Байден і Пуцін абмяркоўвалі гэта падчас тэлефоннай размовы. Вот этот фактор, этот кейс, он как-то, на ваш погляд, паўплываў на амерыканскае рашэнне? На мой погляд, гэтае рашэнне завязана выключна на праблеме наяўнасці палізняволеных у Беларусі. Я б сюды не прыплятаў менавіта гэтую гісторыю, ліпавы гэты сакалот, гэту правакацыю фактычна спецслужбаў. Акрамя таго, я б звярнуў увагу на тое, што транскрыпты, запісы гутарак з боку амерыканскай і з расійскага боку Байдена і Пуціна ніякім чынам не ўзгадваюць праблему Беларусі увогуле ці гэтую спецыфічную гісторыю. Акрамя таго, калі паглядзець публікацыі, якія выходзілі адразу пасля гутаркі Байдена Пуціна, ніводная з іх не ўзгадвае нават Беларусь. Ні ў больш шырокім кантэксце, ні датычна гэтай спецыфічнай гісторыі. Але Пескоў адным словам фактычна пацвердзіў. То есть его спыталі, а ці абмяркоўвалі Пуцін і Байден эту праблему змовы? Он сказаў, так. Але калі папрасілі, так а што, як абмяркоўвалі? No comment. Мне здаецца, што адказ Пескова на пытанне пра размову Пуціна і Байдена быў такім самым, як адказ ФСБ на гісторыю з арыштам беларускіх грамадзян КДБ у Маскве. ФСБ фактычна была пастаўлена перад фактам, так выглядае для мяне ва ўсякім разе. ФСБ была пастаўлена перад фактам, яны вымушаныя былі зрабіць такі прэс-рэліз, нібыта яны былі часткай гэтай спецаперацыі. Тое самае выглядае, што адбылася і з гісторыяй размовы Пуціна-Байдена. Лукашенко про гэта сказаў, што нібыта Пуцін спытаўся пра гэты замах
спробу замаху на яго і на Лукашэнку і Байден адказаў, і фактычна Путін і яго прэс-службы былі пастаўленыя ў становішча ці абвяргаць словы Лукашэнкі, ці пацвярджаць іх. Абвяргаць словы свайго гэта заклятага сябра было, мабыць, складаней, чым сказаць, што сапраўды такая размова была. Валер, а якой рэакцыі ад Злучаных Штатаў вы чакаеце на вось эту гісторыю з замахам? Ну, вот беларускі афіцыоз падае так, што вот это як бы замах на жыццё, это ледзь не агрэсія. Яны будуць неяк тлумачыцца, ну, ўжо была заява дзярждэпартаменту, вот, але неяк інакш Злучаныя Штаты будуць на это рэагаваць, ці яны абмяжуюцца фактычна дыпламатычным перакладам фразы, што гэта лухта ўсё. Ну, гэты адказ быў вычарпальны. Гэта хлусня, гэта не адпавядае рэчаіснасці, фактычна нічого такого не адбывалася, таму каментаваць тут больш няма чаго. Для того, каб нешта каментаваць, трэба прадставіць нейкія сведчанні, доказы таго, што Злучаныя Штаты тым ці іншым бокам, менавіта дзяржава, менавіта урад Злучаных Штатаў удзельнічаў у гэтых размовах, у гэтым планаванні. Нічого такого не было прадстаўлена, таму каментаваць больш няма чым. Это абсолютная хлусня, і больш таго, я б сказаў, што калі верыць Злучаным Штатам ці верыць Лукашэнку, то я выберу ўсё ж такі Злучаныя Штаты, бо Лукашэнка, я не памятаю, калі апошні раз ён увогуле казаў праўду. Валер, і зараз вернемся да санкцыяў. Справа ў тым, што экспорт Беларусі ў Злучаныя Штаты адносна невялікі. Ён павялічыўся у параўнанні з тымі гадамі, калі санкцыі дзейнічалі, маецца на ўвазе пасля 7-го году, там 7, 8, 10. Тады ён вельмі моцна прасеў. Калі санкцыі былі замарожаныя в 15-16, ён крышачку падняўся, там дзесьці стаў каля 200 мільёнаў даляраў, што не шмат па сутнасці. Але існуюць прэцэдэнты, існуе механізм так званых другасных санкцый. Калі дзейнічае не толькі забарона для амерыканскіх кампаній, скажем, інвеставаць, там, мець нейкія справы з вот этими падсанкцыйнымі прадпрыемствамі. Але і калі такі мультыплікатыўны эфект, калі для кампаніяў любых трэціх краін, якія маюць справу з этими прадпрыемствамі, іх фактычна ставяць перед выбарам. Ці вы гандлюеце, там, умоўна кажучы, з лакакраскай, белнафтахімам, ці з Амерыкай. Калі вы хочаце гандляваць белнафтахімам, окей, гандлюйце. Но тады з Амерыкай вы гандляваць не будзеце. Вот прыкладна такой механізм, такі узмоцнены механізм санкцыяў, ён працуе адносна расійска-нямецкага, ну, расійска-еўрапейскага праекту «Паўночны поток». І все кампаніі еўрапейскія шарахаюцца ад этого проекту, потому что коли их ставят перед выбором полночный проект и Америка, они выбирают Америку. Вот в белорусских СМИ вельмі шмат абмеркавання, что, а может быть, они вот и относно Беларуси такие же санкции, але все это абмеркаванне, это спекуляции. Вы ведаете, те будут вот эти американские санкции такими, вот я кажу, так зваными другасными? Я могу запэўніць, што гэтыя санкцыі тычацца уводзяць абмежаванні выключна супраць амерыканскай кампаніі на супрацу з тымі беларускімі прадпрыемствамі, якія патрапілі ў спіс. Але разам з тым мы разумеем, што увогуле сам факт існавання амерыканскіх санкцый вельмі кепска адбіваецца на рэпутацыі любога бізнеса, у тым ліку беларуская. Гэта значыць, што гэта будзе ствараць складанасці для вядзення бізнеса беларускімі, гэтымі беларускімі кампаніямі з іншымі прадпрыемствамі, з іншымі бізнесамі ў трэціх краінах. Акрамя таго, гэта той самы першы крок, які самы складаны. Тое, што амерыканцы зрабілі, яны перакрочылі гэтую умоўную чырвоную лінію, і гэта тое, што можа дазволіць ці дадасць рашучасці еўрапейцам, брытанцам, канадцам для таго, каб уводзіць свае ўласныя санкцыі
І таму гэты эфект ён можа множыцца, ён можа павялічваць тыя страты, якія нясуць беларускія прадпрыемствы ў выніку санкцый. Але разумеем, зноў жа падкрэслю, што гэтыя санкцыі уведзеныя не таму, што амерыканцы гэта захацелі, але таму, што урад, рэжым Лукашэнкі адмовіўся выконваць вельмі простыя патрабаванні па вызваленні палізняволеных. Таму адказнасць за ўвядзенне санкцый, за ўсе страты, якія панясуць беларускія прадпрыемствы, яна ляжыць выключна на беларускім урадзе. Валер, а вот процедурно, вот увядзенне вот этих другасных санкцыяў, таких, як вот они дзейнічаюць адносна паўночнага потоку, это прымае хто? Конгресс, прымае асабіста прэзідэнт, адміністрацыя прэзідэнта. Это выдаецца нейкі адмысловы, не ведаю, документ, загад, указ, декрет. Вот як это оформляется, что вот есть такие санкции, а вот есть гэткие, вот як адносна паўночнага потоку. Бо я так разумею, что вот этот механизм адносна паўночнага потоку – это адмысловы механизм, а ён не универсальны. Так, абсолютно. Усе гэтыя рашэнні яны прымаюцца у індывідуальным парадку. А што да беларускіх санкцый, то яны ўводзяцца міністэрствам фінансаў Злучаных Штатаў. Безумоўна, што дзярждэпартамент і сам Белы дом маюць да гэтае дачыненне, што гэта ўсё каардынуецца і узгадняецца паміж агенцтвамі ва ўрадзе Злучаных Штатаў. Разам з тым, у некаторых сітуацыях Конгресс Злучаных Штатаў можа заяўляць пра неабходнасць увядзення санкцый, канкрэтных санкцый. І мне здаецца, што менавіта паўночны поток – гэта тая самая гісторыя, дзе Конгресс Злучаных Штатаў, гледзячы на эту сітуацыю, вырашыў умешацца і заявіць сваё меркаванне. Акрамя таго, Беларусь Democracy Act, акт аб дэмакратыі і правах чалавека і суверэнітэце Беларусі, які быў прыняты ў снежні мінулага года, таксама узгадвае пра неабходнасць увядзення розных абмежавальных і санкцыйных межаў захадаў. Таму у нашым выпадку, у беларускім выпадку, менавіта Міністэрства фінансаў стала тым органам, які прымае рашэнне аб увядзенні санкцый, і іх адмысловая служба, якая займаецца санкцыямі, будзе назіраць за іх выкананнем, што самае важнае, як імплементуюцца такія захады. И я так разумею, что покольки это обновление, а не введение новых санкций, то тут слово Конгресса как бы было и не потребно, бо санкции были введены, они затвержены, и Минфин фактично в порядку внутриурадовых процедур просто вот как бы ранее была заморозка, а зараз они просто ее скасовали. Это так? Тут рашэнне Конгресса не патрабавалася, але разам з тым, безумоўна, улічвалася. Па беларускім пытанні увогуле ў Злучаных Штатах, у Конгрессе Злучаных Штатаў ёсць двухпартыйная пазіцыя, якая застаецца нязменнай ужо некалькі дзесяцігоддзяў. Тое, як ацэньваюць амерыканскія палітыкі сітуацыю ў Беларусі, яно вельмі салідарнае. Таму тое, што гаворыць Конгресс, насамрэч да гэтага прыслухоўваюцца. Акрамя таго, конгрэсмены маюць вельмі шырокія паўнамоцтвы. Конгрэсмены ці сенатары ў Злучаных Штатах маюць вельмі шырокія паўнамоцтвы і могуць працаваць досыць эфектыўна па ўвядзенні вось такіх кропкавых санкцый, кропкавых захадаў супраць дыктатарскіх рэжымаў. Таму так, Конгресс у гэтым сэнсе не прымаў рашэння, але яго пазіцыя, я ўпэўнены, была прынята да ўвагі. Добра. Дзякуй, Валер. Дзякуй, а нашим гледачам я нагадаю, што за далейшым развіццём падзеяў яны могуць сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і в Тэлеграме «Свабода». Всяго найлепшага. Шчыра дзякуй. Бывайце здаровыя. Дзякуй, Валер. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.